настаўнікам Эдзі Агняцвет з беларускай шчырай мовай ладзяць нашы галасы. Эх, пяюцца самі словы, бусел, верасень, лясы. З Вольгай Паўлаўнай цікава, не злуецца, не крычыць. Мы, як быццам для забавы, разам вучымся лічыць. А бяжым на перапынак, чуюць хлопчыкі наказ. Паважайце вы дзяўчынак, будуць паважаць і вас. Падрасту і ўсё згадаю, вашых слоў мне не забыць. Дзеці, кожнаму жадаю чалавекам добрым быць. У няшчасце друг далёкі, трапіў у бяду сусед. Не глядзіць спакойна збоку, памажы яму як след. Адкрывае школа цуды мне і ўсім маім сябрам. Калі-небудзь, можа, буду я настаўнікам і